Прывітанне сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведаўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» – гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды, падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» – санкцыі і закрыццё пераходаў на мяжы. Гэта маленькая праблема для рэжыму альбо вялікая беда для беларусаў. Удзельнікі сённяшняй дыскусіі – палітолог Павел Вусаў, прывітанне. І правнік Народнага антыкрызіснага ўправлення Михаил Крылюк. Добрый вечер. Прывітанне. Коротка, іхнія погляды прадстаўлены так. У выніку санкцый узнікла амаль поўная залежнасць беларускай гаспадаркі ад расейскай. Па-другое, палітыка санкцыяў спрыяе агульнай ізаляцыі Беларусі як краіны і псіхалагічнаму ўспрыняццю беларусаў як рэальнай пагрозы для суседзяў, што нараджае розныя практыкі дыскрымінацыі. Так лічыць Павел Вусаў. Успрыманне Беларусі як пагрозы для суседзяў ствараюць не санкцыі, а ўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. Расія выкарыстоўвае Беларусь як афшор для абыходу санкцыяў. Калі зняць сёння санкцыі супраць Лукашэнкі, гэта нанясе моцны удар па ўкраіне і будзе самым вялікім падарункам Пуціну, лічыць Михаил Крылюк. Ну, але перад пачаткам дыскусіі давайце паглядзім сюжэт, дзе Віталь Бабін прадставіць тэму сённяшняга двубою. Жалезная заслонность Беларуси уже опустилася и опустилася, видать, надолго, заявил президент соседней Литвы Гитанас Науседа, комментуючи планы своей краины закрыть еще 2 пропускные пункты на мяжи. Не будет обходить санкции, потому что, не секрет, что Беларусь является страной транзита по обходу санкций. Так что я думаю, что все, которые заинтересованы давлением режиму, должны быть рады, по сути. На прапанову камісіі нацыянальнай бяспекі Літвы адрэагавала і Святлана Ціханаўская. Дэмакратычная лідарка лічыць, што лепш ад ізаляцыі беларусаў будзе толькі Пуціну і Лукашэнку, бо закрыццё пунктаў пропуску – гэта лячэнне сімптомаў, а не самой праблемы. На кожнай сустрэчы Святлана Ціханаўская кажа, што закрываць трэба для грузаперавозак, для ўсіх тых санкцыйных тавараў, якія ідуць праз беларуска-літоўскую мяжу з Беларусі і Расіі, але не для пасажыраў. Пасажырскі поток, пасажырскія сувязі трэба падтрымліваць. Трэба не дазваляць Лукашэнку вагнаць Беларусю ў ізаляцыю. Сёння на мяжы Літвы і Беларусі працуюць 4 пункты пропуску: Медзінінкай, Шальчынінкай, Райгардас і Лаворышкес. Каб эфектыўней кантраляваць выкананне санкцыяў, спыніць хвалю кантрабанды і не пускаць у краіну асобаў, якія могуць пагражаць нацыянальнай бяспецы Літвы, афіцыйная Вільня прапануе закрыць 2 пункты – Райгардас і Лаворышкес з 1 сакавіка. Летась у жніўні ўлады Літвы ўжо зачынілі 2 пераходы, а днямі яшчэ адная наша суседка, Латвія, паведаміла, што пакуль не плануе ўзнаўляць працы пункту Силена. От этого больше страдают как раз, может быть, те люди, которые хотели бы, в том числе и в Беларуси, общаться больше с нами, и, может быть, и почувствовать этот контакт. Мы этих людей сейчас как бы искусственно заграждаем в ту сторону кордона, и таким образом частично помогаем режимам, которые там есть. Апроч закрыцця 2 пунктаў пропуску, літоўская камісія нацыянальнай бяспекі прапануе паступова скарачаць рэгулярныя пасажырскія аўтобусныя рэйсы ў Беларусь, што даб'ецца на пасажырапатоку з абодвых бакоў. Сітуацыя кепска паўплывае і на грузавое транспартаванне, лічаць наши эксперты. Это одно из точек, где больно. И я думаю, что гуманизм никуда не исчез. Солидарность с белорусскими демократами есть, но хотелось бы больше такого жесткого подхода и давления со стороны белорусских демократов. Внимание, батарея! Чарговы 13-й пакет еўрапейскіх санкцыяў супраць Расіі і Беларусі Брусэль плануе прыняць да другой гадавіны ўварвання карабля ва ўкраіну ўжо ў гэтым месяцы. Як паведамляюць крыніцы Радыё Свабода, у яго мае ўвайсці як мінімум адное беларускае абароннае прадпрыемства – «Пеленг». Што ж, і зараз, паводле правіл нашай праграмы, удзельнікі сённяшняй дыскусіі у адной хвіліне коротка, стратэгічна паведаміць пра сваю пазіцыю па тэме сённяшняй дыскусіі. Калі ласка, Михаил Крылюк, чаму вы лічыце, што санкцыі патрэбны і што яны могуць дасягнуць?
Ну, па-першае, санкцыі гэта не сярэбраная куля, але адзін з інструментаў, якія трэба выкарыстоўваць, гэта гістарычна даказана. Санкцыі ўплывалі на знішчэнне ЗССР, санкцыі ўплывалі на такія рэжымы, як Іран, як апартыйд у паўднёвай Афрыцы. Ну і, дарэчы, санкцыі гэта не інструмент змены ўлады, гэта інструмент пакарання і ўплыва. Гэта можна параўнаць з тым, што на ўсіх злачынцаў даюць ордэр на розшук. І калі не ўсе злачынцы пападаюць потым у закраты, гэта не значыць, што гэты ордэр не трэба выдаваць. Дзякую, Михаил. Павел, ваша хвілінка. Па-першае, трэба падзяляць санкцыі эканамічныя і санкцыі агульнапалітычныя і персанальныя санкцыі. Калі мы кажам пра санкцыі персанальна-палітычныя, яны павінны застацца. І пытанне эфектыўнасці, неэфектыўнасці, яно залежыць ад сітуацыі, у якой будзе знаходзіцца краіна ў пэўны гістарычны момант. Што тычыцца эканамічных санкцый, то ад пачатку іх увядзення ставіліся канкрэтныя палітычныя мэты. Гэта змена палітычнага рэжыму і вызваленне палітычных вязняў. Гэтых мэтаў не было дасягнута абсалютна ні ў воднай сферы. Але эфектам санкцыяў эканамічных, перш за ўсё, стала тое, што Беларусь на сённяшні дзень амаль у 100% залежыць і эканамічна, і стратэгічна ад Расіі. Што ж, дзякую, нават уклаліся ў меншы час, але узнікла шмат пытанняў і, безумоўна, падчас праграмы будзем спрабаваць іх высвятляць. Можа быць, першае пытанне у мяне да Паўла. Вы кажаце пра эканамічныя санкцыі. Яны ўсё-такі пераважна былі ўведзены, рэальныя, радыкальныя, пасля ўварвання Расіі в Украіну ў 22 годзе, ў лютым, а не за пакаранне там рэжыму, за рэпрэсіі. Па-вашаму, Захад не мог не рэагаваць на тое, што Беларусь з'яўляецца саюзніцай Расіі, і калі зараз іх адмяніць, што это значыць? Што будзе такая дзірка і мы дапаможам Расіі гэтым самым? Па-першае, канешне, асноўны пакет санкцый быў вынік уварвання Расіі ва ўкраіну, але што з'явілася прычынай уварвання, асноўнай прычынай, прадумовай уварвання Расіі ва ўкраіну ў такім маштабе, у якім гэта адбылося. Менавіта ізаляцыя Беларусі і магчымасць фактычна ўплываць на стратэгічныя працэсы ўнутры нашай краіны, ўвядзенне войскаў і выкарыстанне Беларусі як плацдарма для атакі на ўкраіну. Калі б, умоўна скажучы, Беларусь мела магчымасці балансу ці гульні з Захадам, якія яна мела... То што, Пуцін не напал бы на Украіну? Магчыма, не была б такой маштабнай вайны, і, магчыма, з тэрыторыі Беларусі не адбылося б нападу, і на працягу году расійскія самалёты і ракеты не бамбілі б Украіну. І, безумоўна, трэба сыходзіць з таго, што Беларусь была выкарыстана як плацдарм для уварвання ва ўкраіну. Гэта першае. Па-другое, працэс ізаляцыі, ён, безумоўна, пачаўся пасля 2020 году. Чакалася тое, што санкцыі прывядуць да хуткай змены палітычнага рэжыму. Больш таго, у працэс трансфармацыі і ці спадзявання, што адбудзецца гэтая трансфармацыя, была ўключана Масква, і чакалася, што Масква спрычыніцца да трансфармацыі Беларусі, да перамену, а тым не менш Масква выкарыстала і санкцыі, і ізаляцыю Беларусі дзеля таго, каб пашырыць свае ўплывы у нашай краіны і фактычна кантраляваць Лукашенка палітычна і стратэгічна. Ну і больш таго, зараз агульна, нават калі б мы не разглядалі эфект санкцыяў у працэсе змены рэжыма, тым не менш зараз якраз такі санкцыі ўплываюць на стан самого беларускага грамадства. Мы, як з гэтага сюжэта, бачым абсалютнае дыскрымінацыйнае стаўленне да беларусаў, ізаляцыю краіны, што недапушчальна. Добра, дзякуй. Безумоўна, у мяне яшчэ шмат пытанняў да пазіцыі Павла, але хочу задаць пытанне і Михаілу. Вось вы, магчыма, так правільна сказалі, што санкцыі гэта як, выдача ордэру на арышт, як магчымае пакаранне, але часам сапраўды хочацца задацца пытанне пра эфектыўнасць нейкіх дзеянняў. І, можа быць, Захад не можа прадпрыняць нешта іншага, але часам гэта, чалавек ударился аб жалезяку, і ён б'е ногой гэтую жалезяку, прыносіць, можа быць, шкоду не толькі жалезякі гэта, але і сабе. Маецца на ўвазе, што калі казаць пра сапраўды патэнцыйны вынік гэтых санкцыяў, ці мы бачым нешта станоўчае, ці мы бачым толькі тое, пра што кажа Павел і іншыя, арыентацыя на Расію? Слухайте, а што можа быць станоўчага, калі ў цябе ідзе вайна,
вайна ідзе праз твою краіну, і іншыя краіны робяць, каб твая краіна была трохі бяднейшая, каб яна менш магла ваяваць. Так? На вайне, як на вайне. І мы ў данным выпадку трошачкі тут закладнікі. І я, дарэчы, не згодзін з... Глядзіце, калі мы выкарыстоўваем метафору, да, біць ногой па жалезякі, я магу выкарыставаць, што тут трохі іншае. Як выразаць гэтую ракавую пухліну так, каб не нанесці шкоду арганізму. Усе ведаюць, што калі ў цябе рак, але онкалогія, то вельмі цяжка зрабіць аперацыю, каб чалавеку не нашкодзіць, і вельмі шмат людзей, яны не пераносяць тую хіміятэрапію, калі арганізм слабы. Таму то, што беларусы зараз пакутуюць, ну, гэта цяжка, але гэта, на жаль, мне падаецца непазбежна. Па-другое, пра залежнасць ад Расіі. Да? І што могуць тут рабіць беларускія дэмакратычныя сілы? Да? Ну, калі нават зараз, уявіце сабе, Ціханаўская прыйдзе ў Брюсселі, скажа, адмяніце ўсе санкцыі, мы памірыліся з Лукашенко. Што адкажуць? А што, Лукашенко ўжо перастаў ваяваць? Што мы зробім? Адменім усё і дадзім Пуціну офшор у Беларусі, бо ў нас, ну, у Беларусі, напэўна, гэта ўсё ведаюць, але я павінен гэта сказаць. З Расіі адзіная эканамічная прастора. І калі адняць санкцыі ад Беларусі, ну, у Пуціна будзе свой транспартны транзітны хаб для ўсяго ў Беларусі, а ў Лукашенка будзе, як ведаеце, як мара, прадайце мне 2 метры дзяржмяжы. Ну, то бок ён вельмі ўзбагаціцца. Але скептыкі скажуць, што тое ж самае Расія зараз робіць праз Казахстан і Кіргізстан. Там значна ўзрасла колькасць, ну, менавіта бюджэт экспарту в гэтыя краіны з Европы. Ну, яны могуць заробіць, таму што яны не пускаюць расійскія войскі на Ўкраіну, так? Яны маюць на гэта права. Дарэчы, як там, не гледзячы на нейкую, там, можа быць, мараль, філасофію, але што я хочу сказаць, залежнасць ад Расіі ў Беларусі, Павел, не падаецца, возникла ў 1795 годзе у выніку анексіі, калі нашы землі адпынуліся пад Москвой. І з таго часу я не памятаю шмат часу, каб Беларусь была незалежная эканамічна ад Расіі. І ў 2010 годзе, у 2000 годзе, калі прымалася, напрыклад, умова саюзнай дзяржавы, у нас павінен быць агульны парламент, агульны ўрад, агульная валюта. Гэта ўсё не здзейснілася. Але туды было шмат больш людзей, якія малі гэту ностальгію па савецкай уладзе і хацелі інтэграцыі. І вось гэта, мне падаецца, было найбольш штурхала Беларусь у Расію зараз, а не санкцыі. Гэту тэму ў другім раўндзе двубоя. Про санкцыі і залежнасць ад Расіі сёння спрачаюцца Михаил Кірылюк і Павел Вусаў. І лагічнае пытанне, калі вось кажуць, Павел, вы і ваши, скажем, прихильники такого погляду, что вот санкции только повеличили залежность Беларуси от России, но можно сказать, и это объективно, что не будем брать 795 год, але принамсі режим Лукашенко весь час лез, полз на коленях, как Лукашенко кажа, в Россию, еще без всяких санкций. И коли Захад нават приманивал там его и инвестициями, и хотел дать ему там миллиарды, только проведи свободные выборы, не, и он отворушился от Заходу и все равно полз в Россию. Это было до санкций, это есть и после санкций. Яны на это не ўплываюць. Гэта безумоўна, што асноўным інструментам уцягнення і стварэння залежнасці Беларусі ад Расіі быў Лукашенко. І тут ніхто не спрачаецца адносна ролі і функцыі гэтай асобы. Тая сітуацыя агульна, у якой мы сёння знаходзімся, гэта вынік палітыкі унутранай 30гадовай самога Лукашенко. Ён нясе выключна за гэта адказнасць. Але таксама, калі мы кажам, адна рэч, калі мы кажам про тое, што робіць Лукашенко, другая рэч, што заяўляе частка беларускай дэмакратычнай апазіцыі. Яна сыходзіць з таго, што санкцыі гэта інструмент палітычных пераменаў, інструмент, пры дапамозе якога можна вызваліць палітычных зняволеных ці спыніць рэпрэсіі. Вось давайте мы ўсё ж такі размаўляць не пра агульныя філасофскія рэчы, а пра канкрэтна практычныя рэчы.
ніводная мэта, якая закладалася ў санкцыі і пры дапамозе якіх абгрунтоўваліся санкцыі, бо ва ўсіх дакументах дэмакратычных сіл не прапісанае тое, што мы там просто ўводзім санкцыі, бо гэта наш маральны абавязак, мы хацім пакараць Лукашенко. Так не Лукашенко ж караюць. Умоўна, скажем так, яны падтрымліваюць, гэта адзін з інструментаў легітымізацыі гэтых санкцый, бо гэта ідзе нібы з прапановы дэмакратычных сілаў. Але ключовае пытанне, рэпрэсіі не спынены, яны пашыраюцца, пагаршаюцца, расійскія войскі ў Беларусі застаюцца, палітычныя вязні застаюцца, іх колькасць павялічваецца, людзі паміраюць у вязніцах, ніхто ніводнага чалавека пры дапамозе санкцый не выратаваў. І наступнае, чаму еўрапейскія эліты, чаму Злучаныя Штаты Амерыкі не ўводзяць татальных эканамічных санкцый супраць Расіі, а выбіраюць Беларусь як такога хлопчыка для біцця. Не большыя санкцыі, чым супраць Расіі. Вось, напрыклад, я сёння пачытаў спецыяльна статыстыку. 800 кампаній латвійскіх 800 кампаній латвійскіх бесперапынна гандлююць з Расіяй з Беларусю, бесперапынна. 200 кампаній літоўскіх, яны зачыняюць межы з Беларусю, спыняюць пасажырскія грузаперавозкі, 200 літоўскіх кампаніяў бесперапынна гандлююць з Расіяй. Экспорт у Расію Літвы павялічыўся, ён сёння складае $3 мільярды толькі за 23 год. А пры гэтым Беларусь з'яўляецца пагрозай для Літвы, беларусаў выкідаюць, дыскрымінуюць у Літве, тое ж самае з іншымі еўрапейскімі краінамі. Гэта абсалютна недапушчальна, гэта палітыка двайных стандартаў. Добра, я скончу. Увадзіце санкцыі эканамічныя, я разумею маральны падыход у гэтым, але зрабіце ўсё, каб беларусы мелі магчымасць безвізавага ўезду ў Еўропу, зрабіце ўсё, каб аднавіць чыгуначнае спалучэнне паміж Беларусю і Польшчай, каб максімальная колькасць беларусаў магла выехаць з краіны, аднавіць гэтыя сувязі. Няма ніякіх кампенсаторных дзеянняў, якія б давалі нейкую пазітыўны эфект для беларусаў. Уводзяцца санкцыі супраць рэжыма, умоўна скажем, але разам з гэтым тотальна ізалюецца беларускае грамадства. Так, это вечная тэма в гісторыі была і з Іранам, і з Кареяй, што вось калі вводзяць санкцыі супраць рэжыму, то ў пэўным сэнсе церпіцца народ. Это як бы немагчыма пазбегнуць. Пытанне ў тым, ці народ адказвае за сваю ўладу, якая можа быць нелегітымна, але кіруе гэтай краінай все-таки де-факто. Так што вось пытанне, Михаил, і пра эфектыўнасць, і пра то, што казаў Павел, пра, будзем казаць, так званыя двайныя стандарты. Заходнія краіны санкцыі абвяшчаюць, але ці самі яны іх прытрымліваюцца, ці не абыходзяць яны іх не толькі дзякуючы таму, што Расія, там, Беларусь прыдумвае нейкія хады, а сам Захад дазваляе гэтыя хады прыдумваць. Я, по-перше, хочу сгодиться с Павлом, то, что зачинять межу для белорусов это неправильно. Да, зачинять погранпереходы, это, ведаеце, як могу это сказать, напэўна, бо не маю ПМЖ у Літве, да, не являюся дарадцам Тихановскай, да, гэта, як у кожнай складанай праблемы есть рашэнне відавочнае і неправільнае, да, дык вось зачиняць гэтыя пагранпереходы, это відавочна і на мой погляд неправільнае рашэнне. Было б больш, на мой погляд, эфектыўна рабіць сектаральныя санкцыі, адсежваць таварныя квоты, сачыць за кантрабандай. Для гэтага, я лічу, ёсць інструменты, але ёсць простае рашэнне, да, якое можа быць трохі больш папулістычнае. І што зараз з добрых навін, што ўводзіцца, гэта тое, што ўводзіцца адказнае за санкцыі, яго ўводзяць ЗША, яго ўводзяць Еўразвяз, і ўжо зараз нам, ведаеце, за парушэнне санкцый людзі пішуць перыядычна ў структуры аб тым, што вось кампанія X гандлюе такім чынам праз такія пракладкі. Зрабіце з ёй нешта. Людзі даюць ход гэтым дакументам, пішуць у праваахоўчыя органы, але толькі зараз будуць, можа быць, першыя кейсы па тым, як
удастся прыцягнуць да адказнасці людзей, якія памагаюць пазбегаць гэтых санкцый. І наконт таго, што Павел кажа, што не атрымалася да сих пор, дык вы ж не прапануеце ВСУ перастаць ваяваць з Украінай, таму што дагэтуль не атрымалася, так? Няма сумненняў то, што яны робяць правільна. Наадварот, мне падаецца, калі б ВСУ ваявала там не ведаю, не 1000 беларусаў, а 100 000 беларусаў, да нас бы лепш адносіліся, і у нас было бы больш шансаў, да, у гэтай барацьбе. Таму мне падаецца, тут таксама трэба іх не рабіць слабей, а рабіць мацней. А тут у Захада ёсць, па-першае, гуманітарная праблема, да. Вось немагчыма гэта весці толькі наўрад, каб людзі не пастрадалі. І вядома, што па прымаўкі пакуль самыя бедныя слоі насельніцтва будуць пакутаваць больш за ўсіх, больш за Лукашенка. Але, нягледзячы на гэта, гістарычна у Беларусі палізняволеных ужо ж вызвалялі ў абмен на санкцыях 10 гадоў таму, калі мне 12, так? В 11 годзе. Быў такі гандаль, і гэта атрымалася. Другая справа, што зараз гэта вайна. Не мы яе пачалі, і не ад нас залежыць то, што яе пачалі. І таму зараз гэта цяжэй. Давайте паслухаем в третьем раунде яшчэ одно меркаванне калегі-палітолага. Межы з Беларусю краіны Балтыі абараняюць уласныя інтарэсы. Так мяркуе палітолог, спецыяліст нацыянальнай бяспецы Александр Казак. Не будзем прыхоўваць, што такія краіны, як Літва і Латвія, яны даволі малыя. Ім трэба дбаць пра сваю бяспеку, што вельмі і вельмі важна. Таму мы прымаем тое, што яны, як кіраўнікі і ўладары сваёй жа краіны, павінны самі вырашаць, якія захады бяспекі яны павінны прымаць. Таму закрыццё межаў, я лічу, гэта крытыкаваць ніякім чынам нельга. Гэта іх пытанне, што яны з гэтым будуць рабіць. Другое, большасць тых, хто патрабаваў, канешне, вядома, ёсць розныя сітуацыі. Камусьці трэба і ў краіне знаходзіцца, нягледзячы на рэпрэсіі, але тым не меней гэта зноў жа такі штуршок. Я б таксама, можа, вось пра стаўленне заходніх краінаў можна лёгка патлумачыць і практычнымі нейкімі проста пытаннямі, калі кожны раз трэба аддзяляць гэты вось рэжымны чалавек, гэты дэмакратычны. Ім, конечно, прасцей, всіх беларусаў забараняць, там перакрываць, не дапускаць, там як Чэхія зараз не выдае ПМЖ і гэтак далей. І гэта натуральна тлумачыцца, хоць это нам непрыемна чуць, але, Павел, у меня да вас такое пытанне, не сакрэт, і вы самі пра гэта тлумачылі, пісалі, але патлумачыце нашым гледачам этой праграме, чаму вы в пэўным сэнсе змянілі сваю пазіцыю. Я не з крытыкай, а просто з таго, што пазіцыя мяняецца, калі мяняецца сітуацыя. В пэўны час вы былі дастаткова істотна за санкцыі, зараз вы іх так крытыкуеце, а што сталася? Знову, якія санкцыі я крытыкую, так? Я ўжо на пачатку нашай размовы гэта сказаў. Так, безумоўна, і пасля 2006 году, і пасля 2010 году я прынцыпова адстойваў неабходнасць на маштабных санкцый у дачыненні, перш за ўсё, да рэжыма Лукашенка. Да чыноўнікаў, в сэнсе? Да чыноўнікаў, перш за ўсё, персанальных. І, канешне, да алігархаў. За эканамічныя вы не выступалі? Да, эканамічныя ў кантэксце алігархаў лукашэнкаўскіх. І памятаеце, яшчэ ў 2011-2012 былі лоббі певцеев, які намагаўся праз пэўныя дэмакратычныя колы персанальныя санкцыі сябе зняць. Я сыходзіў з таго, што павінна супраць чыноўнікаў, асабліва тых, хто ўдзельнічае ў рэпрэсіі фальсіфікацыі, уводзяцца пажыццёвыя санкцыі незалежна ад таго, як змяняецца рэжым. Ніколі захад прынцыпова да санкцый у дачыненні да тых, хто рэалізоўваў рэпрэсіі, не падыходзіў. І з 6-го году і той же Ярмошыны здымалі санкцыі, яна потым ездзіла ў Вену, піла каву і ў Парыж і хвалілася. У Вену ездзіла на сустрэчу АБСЕ. І тыя ж прапагандысты выязджалі за межы. Вось гэтая непрынцыповасць, яна, канешне ж, давала уладам
магчымасць адсядзецца. Может, это был перник, маўляў, людзі зменяцца, дадзім ім такой перник, каб яны змяніліся і сталі хорошымі. Так, гэта было якраз тое, зробім з Лукашенка заходняга цывілізаванага дыктатара. І пасля 2014 году стварылася такая прастора для таго, каб умоўна на захадзе беларускі аўтарытарызм успрымаўся як аўтарытарызм з чалавечым тварам. Што змянілася пасля 2014 году, асабліва пасля 2020 году? Пасля 2020 году стала ясна, што роля Расіі ў тых працэсах, якія адбываюцца ў Беларусі і вакол Беларусі, асабліва яе агрэсіўная палітыка, змяняе ўвесь расклад. Што фактычна асноўнай мэтай Расіі гэта атрымаць абсалютны доступ да Беларусі і выкарыстаць яе як рэсурс. У гэтай сітуацыі ізаляваць Беларусь, уводзіць татальныя санкцыі не супраць чыноўнікаў, а менавіта супраць сектароў гаспадаркі, адразаць лагістыку і сувязі такіх вялікіх буйных кампаніяў, як Беларусь-Калій ці, напрыклад, Нафтан, Азот ад заходніх рынкаў, гэта, безумоўна, падштурхоўваць яе ў Беларусь, у Расію даваць магчымасць цалкам кантраляваць сітуацыю. Змянілася стратэгічнае палажэнне Беларусі, змянілася, перш за ўсё, агульная сітуацыя вакол краіны. І тут неабходны быў зусім іншы падыход. Я не адмаўляю таго, што павінны былі быць маральныя санкцыі абмежавання ў дачыненні да тых, хто забіваў людзей, павінны былі быць узбуджаныя справы у Гаагскім трыбунале. Гэтага нічога, як мы ведаем, не адбылося і да сённяшняга дня не адбываецца. То бок, вось там, дзе неабходна прынцыповасць у дзеяннях захаду, яе няма. А вось там, дзе санкцыі ўводзяцца і ад іх хутчэй церпяць, як сказаў Михаил, простыя людзі, якія бедныя і будуць бяднейшыя, яшчэ больш беднымі, алігархі будуць багатымі, і ў прынцыповага стаўлення да гэтых алігархаў узбуджэння крымінальных спраў і пажыццёвая забарона ўезд у еўрапейскі звяз. Салаўёў той жа, вось трошкі, прыбачце, з іншай палічцы, меў пасля 2014 году спакойна жыў у Італіі, меў дачу. Так як немагчыма змагацца са злом, давае яму магчымасць вось спакойна адчуваць і перасоўвацца па Еўропе. У нас мала часу для нашай традыцыйнай рубрыкі, калі ўдзельнікі дыскусіі задаюць адзін аднаму пытанне, каб, можа быць, штосьці ўдакладніць ці, наадварот, знайсці недахоп пазіцыі апанента. Міхал, што вы спыталі ў Паўла? Што вы можаце прапанаваць замест санкцый? Ці, можа быць, якія вы меры, інструменты ў санкцыйным сферы можаце прапанаваць? На жаль, зараз сітуацыя такая складаная, што нейкай новай эфектыўнай канцэпцыі прапанаваць немагчыма, потому што краіна акупаваная. Тым не менш, можна было б спрабаваць гнуткія метады ўзаемадзеяння і камунікацыі з умоўна нейкімі там другімі, трэцімі асобамі, але ўплывовымі ў Беларусі, перш за ўсё дзеля таго, каб выцягнуць палітычных зняволеных, бо пытанне, перш за ўсё, гуманітарнае, як дапамагчы людзям выйсці з вязніцаў, людзей, якіх забіваюць. Чаму вы вырашылі, што зараз... Так, калі ласка. Другое пытанне? Не, просто дакладніць, відаць, чаму вы вырашылі, што они на это пойдуць, да? Што нехта, акрамя Лукашенка, нейкія ўплывовыя людзі, да, ну... Не, я не вырашаў, я не магу назваць канкрэтна людзей, я просто кажу пра тое, што трэба спрабаваць розныя падыходы і розныя метады. Метады, нават тыя словы, якія мы не любім, гандлі, бо украінскія ўлады і украінскія вайскоўцы ўвогуле, Украіна выкарыстоўвае ўсе магчымасці, каб абмяняць сваіх ваеннапалонных на расійскіх ваеннапалонных. У нас няма палонных Лукашэнкі, вот чым праблема. Трэба іншае спрабаваць шукаць метады камунікацыі, ўзаемадзеяння, нават кулуарныя дамоўленасці, кулуарныя дыалогі і размовы, бо сядзяць, перш за ўсё, хаця б, скажам так, дасягнуць таго, каб Лукашенка выпусціў беларускіх нашых жанчын і дзяўчын з вязніцаў. Але вось прынцыповы. Вядома, што калі працягнецца сітуацыя такая і з вайной, і з санкцыямі, так як было ў Савецкім Саюзе, беларуская гаспадарка будзе цалкам знішчана. Фактычна яна будзе адрэзана ад захада, ад лагістыкі, ад рынкаў захаду. Ці хто-небудзь з прыхільнікаў санкцый возьмець на сябе адказнасць за
па сутнасці той эканамічны хаос і банкротства, якое чакае беларускую гаспадарку ад такіх моцных сектаральных санкцый. І колькі спатрэбіцца грошаў для таго... Гэта не аксіома все-таки, гэта не абавязкова, што загіне. Не абавязкова. І колькі... версія. І ці ёсць нейкія дадзеныя аналізы, колькі спатрэбіцца грошаў для беларускай гаспадаркі, каб яе аднавіць пасля таго, як падзе рэжым Лукашенка. Я працаваў управляючым па банкротству, антыкрызісных кіраўнікоў быў тэставаны на катэгорыю А і Б. Я магу сказаць, што па думцы Міністэрства эканомікі большасць беларускіх прадпрыемстваў не пройдуць фінансавы аналіз банкротства ўжо зараз. Гэта было сказано яшчэ ў 2020 году, яшчэ і да 20-го, там у 19, 18, 17 нічога не змянілася. Ні адны санкцыі не разбураюць беларускую эканоміку так, як Лукашенко. Чым хутчэй Лукашенко пазбавіць Беларусі ад гэтых людзей, тым хутчэй Беларусь зможа аднавіцца. Гэта для мяне відавочна як ясны дзень. Не трэба адмаўляцца ад хіміі, калі табе балюча. Не атрымаецца лопухом ці там падарожнікам вылечыць анкалогію. Гэта анкалогія, яе трэба выразаць. Вось. І, дарэчы, медыцынская тэма магу дадаць. Лукашенко добра удаецца маніпуляваць санкцыі і контрсанкцыі. Да? Дарэчы, ні адзін заходні палітык не ўвадзіў санкцыі супраць лекаў. Што робіць Лукашенко? Ён дае зарабляць белфармацыі, і ён кажа, падае праз свае крыніцы, што гэта быццам бы беларускія дэмсілы робяць на тое, каб у Беларусі не было нармальных заходніх лекаў, хаця яны не забаронены. Але гэта палітыка, я магу сказаць таксама, як праўнік, які працаваў у эканамічнай галіне Беларусі там апошнія 15 год. Гэта палітыка ўжо не першае дзесяцігоддзе, калі заходнія лекарства выціскаюцца пры дапамозе коштаў беларускімі так званымі аднолькавымі аналагамі. Але ў беларускіх паліклініках табе заўсёды прапануюць заходні аналаг, таму што ён лепшы. І што атрымаецца? Што Лукашенко на гэтых санкцыях дае зарабляць сваім кашалькам, гаманцам, як мы кажам, а праз сваю прапаганду дае выгляд, быццам бы мы вінаваты ў тым, што дабрабыт падае. Але, дарэчы, ніхто больш для галечы Беларусі не зрабіў, чым Лукашенко. І адказнасць трэба не перакладваць на тых людзей, хто змагаюцца супраць яго. Дзякую, Михаил. Думаю, ніхто не перакладае эту адказнасць, але вось якраз пра гэта тут днямі, на гэтых тыднях група актывістаў, скажем, група Цепкалы Балкунца праводзіць пікеты каля польскіх дзяржаўных установаў з патрабаваннем перакрыць мяжу. Яны падкрэсліваюць для грузаў, для гандлёвых грузаў. Ці вы лічыце, што такое, скажем, абвастрэнне патрабавання санкцыяў можа прынесці карысць, бо яны заяўляюць, што толькі сапраўды яны называюць сваю акцыю ультыматум Лукашэнку, і калі гэты ультыматум будзе па-сапраўднаму абвешчаны, не так, як на палову, як это робіць Захад, тады Лукашенко адразу саступіць і пойдзе на пэўныя, саступкі. Слухайте, мне эта актыўнасць падабаецца, таму што, як ведаеце, у перамовах такія сярэднія патрабаванні выконваюцца, калі ёсць радыкальныя патрабаванні. І сама па сабе ідэя добрая, таму што, яна павышае градус, але, як мы бачым, заходнія ўлады, для іх на першым месцы ўсё ж такі не інтарэсы Беларусі, у іх на першым месцы ўсё ж такі інтарэсы заходняга бізнеса і сваіх выбаршчыкаў. І гэта нармальна. Але зразумела, што для беларусаў я падтрымліваю тое, што не павінна быць візавых абмежаванняў. Наадварот, павінна, ведаючы гуманітарную сітуацыю Беларусі, павінны быць візавыя паслабленні. Тут мы з Павлом згодны. Але чаму все згодны, чаму Захад на это не ідзе, скажыце? Па-першае, я хочу... Мы не яго выбаршчыкі, напэўна. Трэба ўсім атрымаць грамадзянства. Першая рэч. Тут, перш за ўсё, канешне, павінны з аднаго боку прадстаўнікі апазіцыі ўзяць на сябе адказнасць і сказаць людзям, беларусам, наўпрост, што санкцыі рэжыма Лукашенко не зменюць, і людзі будуць у вязніцах паміраць, і мы нікога не вызвалім. Проста мы вядзем татальную вайну з рэжымам, і вы павінны, вы будзеце такім, як кажуць, сапутствуючым ущербам. Это першае. Удалося.
Это у 11 меншая сітуацыя была. Гэта першае. Другое, што тычыцца зачынення мяжы, акрамя папулісцкіх выказванняў і нейкай такой фармальнай дзейнасці там нічога няма. Па статыстыках і ніяк не паўплывае на рэжым, па статыстыках беларуская толькі чыгунка ў год зарабляе за транзіт 280 мільёнаў даляраў. Гэтыя грошы вельмі хутка будуць кампенсаваныя, если калі патрэбна Расіі. Разам з гэтым транзіт Беларусі праз расійскія парты, праз расійскую чыгунку павялічыўся ў 4 разы за апошнія гады, і фактычна уся камунікацыя і Расія за гэтага зарабляе. То бок не тое, што беларусам не даюць зарабіць, так? Расія за гэтага зарабляе. Расійскія парты не зачынены, супраць іх санкцыі не ўводзяцца, тавары ідуць праз беларускія праз... Вы лічыце нейкі адсотак ад 280 мільёнаў долараў, гэта нешта важнае для расійскай эканомікі? Я просто кажу пра тое, наколькі гэта зачыненне нават межаў просто для гандлёвых тавараў нічога. Але ёсць версія, калі збірались міністры, сабрались міністры ўнутраных справаў Польшы, Літвы, Латвіі і сталі абмяркоўваць рэальнае закрыццё мяжы, Лукашенко адступіл, тады вагнераўцы зніклі, і ён пачаў гаварыць пра то, што у нас добрыя суседзі. Гэта ілюзія. Змянілася его рыторыка. Нічога не змянілася, вагнераўцы нікуды не дзеліся, просто загінуў Прыгожин, і вся гэтая структура, канструкт змяніўся. Тым не менш, паглядзіце, зніклі гэтыя мігранты, іх перакінулі на фінляндскую мяжу. Вагнераўцы, па сутнасці, расплыліся ў беларускіх структурах, лукашэнкаўскіх структурах. Тым не менш, паслабленне санкцый, хаця б у камунікацыі, хаця б вярнуць цягнік Масква-Варшава. Гэтага зроблена не было, і спалучэнне пасажырскага чыгуначнага да сённяшняга дня няма ні з Польшчай, ні з Літвой. Хаця ніхто не ім перашкаджае гэта зрабіць, гэта вярнуць. Автобусамі. Но ўсё роўна справа вядзецца пра тое, што трэба ўсё ж такі шукаць тыя кропкі, дзе можна паспрыяць паляпшэнню сітуацыі, перш за ўсё для беларусаў і для беларускага грамадства. А гэтага няма. Тое, што адносна візаў, гэта абсурд, што да сённяшняга дня не могуць прыняць рашэнне, каб беларусы атрымоўвалі, прынамсі, бясплатная віза, альбо ўвогуле зрабіць такі абмежаваны безвіз. Больш за 7 мільёнаў украінцаў па выніку вайны выехалі за межы, гэта не абваліла эканомікі, гэта не стварыла праблем ніякіх, і еўрапейцы тлумачацца... нейкія гісторыі, што там лукашыст ці нейкі там сілавік патрапіў Літву, они баяцца даваць ім беларусам візы. Паслухайце, это такое ўражанне, што там 10 мільёнаў беларусаў і 10 мільёнаў сілавікоў, і дзеці такія вось малыя будуць там сачыць і працаваць на КДБ. Гэта ўжо проста смешна, гэта пераходзіць усе межы рацыянальнага разумення сітуацыі. Канешне, будуць. І праз Украіну, і сярод умоўна украінцаў з украінскімі пашпартамі будуць агенты. Так зачыніце тады для украінцаў межы тады. Бо там таксама можа быць праблема. Я згоден з вами абсолютно па візаваму пытанню. Наконт таго, што палітвязні будуць паміраць у турмах, яны зараз паміраюць, так, я за гэта адказнасць не беру, я іх не забіваю, за гэта адказнасць на Лукашенка, чаму вы задаеце пытанне, што дэмсілы там нейкія павінны за гэта ўзяць адказнасць. Вы таксама апазіцыя. Бо ведаеце што, вы так кажаце, быццам бы ёсць магчымасць у Ціхановскай ці ў Латушка ці ў мяне там націснуць кнопку і зрабіць нешта, каб яны не паміралі, нешта адмяніць. Але мы ведаем з вами, што гэтага няма, спосаба няма хуткага, так сама, як няма ў Залужнага, там, у Зеленскага хуткага спосаба выгнаць расіян, каб перасталі гінуць украінцы ў нас, а на жаль, не столькі рэсурсаў, каб выкінуць Лукашенка з Беларусі. Таму ёсць сэнс павялічваць ціск. У гэтым я сэнс бачу, таму што, паглядзіце на мою думку, ніхто не атакуе тых, хто бяспечны для цябе. Да? Лукашенко ўводзіў крымінальную адказнасць супраць тых, хто заклікае да санкцыяў. Лукашенко ўжо пасадзіў адваката, быццам бы на майго калегу за тое, што ён заклікаў да санкцый, хаця ён там рабіў паперу ўвогуле да гэтага не маючы нейкіх адносінаў. Але ён атрымаў, калі мне пазьме, ад 8 гадоў. Чалавек сядзіць за гэта. Па надуманых прычынах. Ніхто не... Ведаеце, яны... жаль, жывы эфір, і у нас засталося па 20 секунд. Я чакаў, но вымушам вас перапыніць па 20 секунд для завяршальнага слова, каб падвесці нейкія вынікі дыскусіі. Павел,
Першае, што я хочу сказаць, што санкцыі не будуць спрыяць ні вызваленню Беларусі, ні вызваленню палітычных вязняў. І гэта павінна быць, прынамсі, ясна сказанае з вуснаў прадстаўнікоў палітычнай апазіцыі. Разам з гэтым трэба намагацца шукаць нейкія кулуарныя каналы для таго, каб вызваляць людзей з уладамі. Магчыма, весці кулуарныя перамовы, магчыма, гэтым павінен заяцца еўрапейскі звяз, каб выцягваць людзей. Санкцыі не прывядуць да пераменаў, людзі будуць... Михаил, ваши 20 секунд. 15. Яшчэ раз, у нас, калі у нас быў удалы абмен палоннымі ў 2010 году, зараз ён немагчымы па той прычыне, што калі параўноўваць з Азоўсталлю, то ў нас захоплены генералы паўстання, і Лукашенко іх ні на каго не абмяняе, пакуль яго не прыжмуць да сценкі. І гэта відавочна для мяне. Калі вы выменілі Азоўсталь у Украіны, не быў захоплены Залужны. Вось неяк так. Што ж, дзякую, гэта был вельмі цікавы двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны разумення сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўшай, глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце свае ацэнкі і каментары, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цяканкоў. Заставайцеся з Белгсатам.